Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, як мы вам і абяцалі, пасля, здавалася б, недоўга, насамрэч прайшло ўжо колькі месяцаў перапынку. У нас на сувязі з намі наша шаноўная тэалагіня, экспертка ў галіне рэлігіі, палітыкі і праваабароны Наталья Васілевіч. Добрый дзень, Наталья. Всіх вітаю. Наталья, шмат розных тэмаў тым ці іншым чынам, бокам і з іншымі там формамі звязаныя з пытаннямі рэлігіі, канфесій, веры і гэтак далей назапасілася. Але давайте, я не ведаю, наколькі гэта правільна пытацца такой, ведаеце, як у прынцыпе агульная тэмпература по больніцы, так і тут. Але тым не менш, можа што-нибудь скажеце. Вот, скажем, стаўленне ці адносіны лукашэнкаўскага рэжыма да вернікаў, да канфесій, да рэлігіі, там дзе да рэлігійных нейкіх суполак у Беларусі апошнім часам як можна вызначыць? Вот як вы для сябе вызначаеце? Я разумею, што можа быць агулам не скажаш, но можна выдзеліць, скажем так, да католікаў такое, да праваслаўных такое, там да сектантаў гэтакае. Ведаеце, я кожны месяц раблю такі маніторинг за месяц хрысціян, якія пацярпелі ад пераследу рэжыма ў сувязі з палітычным крызісам. І у пачатку месяца у мяне часам бывае такое адчуванне, а раптам у мяне не будзе пра што пісаць до конца месяца. Але нават калі я пішу, спрабую скончыць гэты маніторинг 29 ці там 30 числа, у залежнасці ад таго, колькі дзён у месяцы, я заўсёды баюся ставіць апошнюю кропку, тому что вельмі часто у апошні дзень месяца прилетаюць новыя рэпрэсіі. І вось гэты пастаянны такі ціск, ён адчуваецца, і ніколі такога не было, каб не было пра што напісаць. І пастаянна і пратэстанты, і каталікі, і праваслаўныя церпяць ад рэпрэсій, але цяпер мы бачым, што не каталікі, святары менавіта каталіцкія, яны церпяць найбольш. Больш за пратэстантаў і за праваслаўных. Вось, нек каталіцкі касцёл, ён сапраўды з'яўляецца найбольшым аб'ектам рэпрэсій з боку рэжыма. Ну, менавіта таму, я так разумею, большую частку сённяшняй размовы мы гэтай вот канфесіі, менавіта каталікам і ввогуле гэтай сітуацыі адносінаў рэжыма з каталіцкай царквой, з Ватыканам, са Святым Престолам і аддадзім. Але я б хацеў, можа быць, яшчэ тут днямі была інфармацыя про тое, что там так званыя сілавікі, там со шчытамі, у этих вот бронекамізэльках, надетых на адидасаўскія чырвоныя касцюмы, брала штурмам нейкія будынкі, дзе былі нейкія там сектанты, нейкая там расійская секты, нешта там імператора, хрэнаратара, нешта там такое. Что гэта такое? Адкуль яны ўзяліся? Насамрэч, гэта вельмі такая новая рэлігійная плынь, існуе некалькі гадоў, і папулярнасць здабыла ў апошнія пару гадоў якраз у Беларусі. Я ведаю, што мне з праваслаўных прыходаў пісалі людзі, што ў нас тут на прыходзе нейкія людзі пачалі хадзіць вот у гэтую царскую імперыю, РПЦ царская імперія, і вот шануюць там нейкага лідара іх духоўнага і гэтак далей. То бок я могу сказаць, што у розных храмах, у розных прыходах Беларусі гэтыя сектанты, ці лепей іх назваць новы рэлігійны рух, яны мелі нейкі ўплыў і распаўсюджвалі свае брашуркі, кніжкі. І само па сабе тое, што з'явілася вось цяпер у перыяд палітычнага крызіса, такая досыць вялікая, і за кароткі час досыць вялікая супольнасць. Все ж таки мы привыклі, што все гэтыя сектанцкія рухі гэта такі перыяд 90-х, калі людзі шукалі, мала ведалі пра рэлігію, шукалі да каго там далучыцца, і з-за гэтага квітнелі розныя культы своеасаблівыя. А вось потым, калі ўсё стало стабільна, людзі ўжо ўвогуле менш сталі цікавіцца рознымі
радыкальнымі рэлігійнымі практыкамі, тому что тут мы бачым менавіта радыкальную рэлігійную практыку, гэта адмова ад пашпартоў і нейкія там свае спецыфічныя такі і у тым ліку палітычныя погляды, і ўсё роўна людзі туды далучаліся да гэтага руху, нешта шукалі. Гэта можа проста сведчыць пра тое, што у сітуацыі вайны, у сітуацыі нявызначанасці, няпэўнасці, увогуле такога агульнага страху, які пануе ў грамадстве, ёсць патрэба ў людзей у нейкіх вось такіх своеасаблівых духоўных практыках і духоўных ці там сацыяльных нават практыках, ёсць патрэба ў тым, каб яднацца разам, і недавер да афіцыйных інстытутаў любых, да уладаў, да медыцыны таксама і гэтак далей. То бок вось гэтая свядомасць, яна прысутнічае ў грамадстве часта, да, так недавер да ўсяго афіцыйнага. Але тое, што пасля ковіда, асабліва вось гэтай рознай тэорыі змовы і ўвогуле такая канспіралагічная свядомасць распаўсюдзілася і выйшла на паверхню, гэта таксама з гэтым таксама я звязваю тое, што такі рэлігійны рух змог досыць распаўсюдзіцца ў Беларусі, нягледзячы на ўсякага роду рэпрэсіі, увогуле адсутнасць публічнага поля. Але што мяне больш за ўсё здзівіла, калі вось вы кажаце, я не ведаю і такой дакладнай інфармацыі, но я не бачу, ці яе не давалі, колькі ўсё ж таки беларусаў далучыліся да гэтай секты. Ну вось сыходзячы з вашых словаў, што да вас нават звярталіся з розных прыходаў, што людзі туды ідуць, значыцца немало іх было, але там жа ж у іх там расійскі імператор, там нешта вяртанне нейкага цара, нейкія вот это вот расійскія вось гэтыя трызненне і гэта нейкае ламанне мозга праз гэтую расійскія скрэпы. Адкуль гэта? Прычым тут беларусы? Ну, бачыце, тут можна было і рэптилоидов, і масонаў прыплясці, а можна і цара. Тут гэта в гэтых культах нават не прынцыпова. Я думаю, што тут палітычны складнік менавіта, ён не самы прынцыповы. Ён просто, хутчэй за ўсё, як мы бачым гэты рух, чаму яго забаранілі? І забаранілі спачатку ў Расіі і цяпер у Беларусі, таму што гэта рух, які абвесціў там Пуціна антихрыстам, і такі быў антипуцінскі у пэўным сэнсе рух, і таму цар тут хутчэй выступае як нейкая такая архетып, які адэкватна можа супрацьстаяць палітычнай ролі такога лідара, як Владимир Путін. Таму што гэта ўсё як бы ў кантэксце, бачыце, людзі глядзяць, і цяпер, калі людзі чытаюць хронікі Нарніі, там можна придумывать про розных там британских там цароў, каралёў старажытных. Калі людзі больш жывуць у такім кантэксце, дзе яны глядзяць там расійскае тэлебачанне, чытаюць кніжкі рускіх аўтараў, і ім просто адгукаецца гэта, таму што гэта нешта такое знаёмае, вось, і не надта экзатычнае. І таму вось у гэтай сістэме сімвалічнай, скажем так, якая ёсць, якой валодаюць беларусы, магчыма, найлепш кладзецца. Там это не кароль пчолаў, да, там ці мурав'ёў, і не Гендальф з каралём Артурам, ці там не нейкія міфы старажытнай Грэцыі, Юпітер, там не ведаю з кім яшчэ там, вось, але Зеус, прабачце, а менавіта імператор расійскі. Я хочу адразу параіць тым, хто вот тут і да мяне звярталіся і казалі, а куды гэта прапала сацыяльных сетак Наталья Василевич, не ведаем, дзе чытаць, дзе сачыць за яе выказваннямі, яе допісамі і гэтак далей. Я хочу, адразу для тых, калі для вас гэта бяспечна, скіраваць вас на телеграм-канал. У Натальи Василевич ёсць адмысловы, цікавы вельмі телеграм-канал, называется просто, набираете кириллицей Наталья с 2 Л. Ну, в сэнсе, і набираете Наталья с 2 Л, але і потым пишете прописью с 2 Л.
і выходите на телеграм-канал. Так вось, давайте пераходзіць до Святого Престола, да католікаў, да это самае. Але я пачну, ведаеце, я вось адкрыў, праглядзеў хуценька гэты телеграм-канал, допісы апошнія ў телеграм-канале Наталі і наткнуўся на досыць цікавы такі допіс, які праводзіць паралелі паміж вызваленнем 30 палітвязняў, візітам у Беларусь кітайскага прэм'ера і Йозічам. Якая тут сувязь, Наталья? Так, я сама задаюся гэтым пытаннем, таму што тут вельмі шмат сувязяў, але не заўсёды сувязі сведчыць пра тое, што нешта адбываецца з-за гэтых сувязяў. Але глядзіце, калі Лукашенко сустракаўся з Антыёзічам, першае, ён сказаў, падзякаваў Антыёзічу за вызваленне 30 нашых грамадзян. Вот лічба 30, вызвалення нібыта в Украіне, нейкія грамадзяне Беларусі былі, і Антыёзіч паспрыяў іх вызваленню, нейкаму абмену палоннымі, я не ведаю, нейкіх 30 грамадзян Беларусі. Лукашенко за гэта дзякуе. І вось гэта лічба 30, яна таксама наводзіць на нейкія думкі. 30 палітвязняў вызваленыя, 30 людзей былі вызвалены в Украіне нейкім чынам. Мы не ведаем, пра што ідзе гаворка. Другі аспект, Антыёзіч, ён адзін з тых, хто збудаваў з урадам Китая вельмі добрыя стасункі. У яго атрымалася, хтосьці яго за гэта крытыкуе, хтосьці наадварот яго хваліць за гэта, але атрымалася зрабіць угоду паміж Святым Престолам і Китаем. Дарэчы, Антыёзіч 10 гадоў быў у місіі Святого Престола для Китая у Гонконгу, і у яго атрымалася зрабіць такую угоду, каб па прызначэнні біскупаў. Гэта балючае пытанне было для Ватыкана. Там падпольны касцёл ёсць касцёл афіцыйны. Камуністычная партыя Китая хацела удзельнічаць у прызначэнні біскупаў, тым, каб адбіраць кандыдатуры, хто можа, хто не можа стаць біскупам. І Антыёзіча атрымалася вось гэты працэс неяк удасканаліць, зрабіць угоду, якой Ватыкан часам ганарыцца і кажа, што нам трэба яе працягваць. Яна там на нейкі тэрмін была. То бок, у Антыёзіча вельмі добрыя стасункі, дыпламатычныя стасункі з Китаем існуюць. Якраз быў візіт кітайскага прэм'ера. І мы ведаем, што гаворка пра беларускіх палітвязняў з Китаем ішла. І у тым ліку польскі ўрад казаў пра неабходнасць вызвалення беларускіх палітвязняў, і аналітыкі некаторыя звязалі візіт кітайскага прэм'ера ў Беларусь з тым, што вось 30 чалавек выйшлі. Яшчэ адзін аспект, тое, што людзі выходзілі, тых, хто знаходзіцца ў гуманітарным спісе так званым. Гэта людзі з захворваннямі, людзі з сталога ўзросту, тыя, якія найбольш уражальныя групы, якія знаходзяцца за кратамі. І мы ведаем, што Антыёзіч асабіста і Святы Престол працавалі над вызваленнем беларускіх палітвязняў менавіта з адпаведнасці з гэтым гуманітарным спісам, для того, каб людзі змаглі выйсці з турмы. Таму у мяне просто ўзнікла вось гэтай сувязі. Я не магу нічога даказаць, нічога не магу паказаць, таму што ўсё непразрыста, мы не ведаем, як прымалася рашэнне пра вызваленне палітвязняў, чым кіраваўся рэжым Лукашэнкі, але вось супадзенне гэтых рэчаў мяне наштурхнула на тое, што гэта ўсё ўзаемазвязана. І мы бачым, што Антыёзіч сапраўды пад канец, вельмі часта нунцы, яны пад канец робяць нейкія сімвалічныя крокі, чым іх нунцыятура можа запомніцца. Мы ведаем, што на пачатку свайго прыезда Антыёзіч зрабіў сімвалічны крок, які яму вельмі шмат узгадваюць цяпер пра шампанскае, калі ён чокаўся з Лукашенко шампанскім.
у перыяд такі крызіса легітымнасці, так ён быў адным з галоўных амбасадараў, які прыехаў для того, каб дапамагчы Лукашенку з гэтага крызісу легітымнасці міжнароднага прызнання выйсці. Вот это быў пачатак ягонай кадэнцыі, а канец кадэнцыі, магчыма, ему трэба было чымсьці апраўдаць, каб не толькі шампанскае увайшло ў гісторыю ягонай нунцыятуры, але магчыма і вось такое вызваленне палітзняволеных. Тым не менш, я, можа быть, не вельмі там сачыў за дзейнасцю апостальскага нунцыя, як там яны, што там, дзе там з кім чокаліся і гэтак далей, але я бачыў сам і чытаў, скажем, у тэлеграм-канале «Хрысціянская візія не вайне» пра тое, як каталіцкіх святароў і не толькі каталіцкіх святароў, ну возьмем пакуль што найперш вось гэты кірунак каталіцкіх святароў затрымліваюць, асуджаюць, кідаюць за краты. Мы ўсе памятаем, як адабралі, фактычна адабралі чырвоны касцёл і ў вернікаў, і ў каталіцкай царквы. І вот гэтыя адносіны, і потым раз мы бачым, ну да, скончылася кадэнцыя, місія скончылася у Ёзіча, але тым не менш на фоне вось гэтых рэпрэсій, на фоне такіх адносінаў, і тут табе сустрэча з так званым міністрам замежных спраў, і тут табе сустрэча разваляць у фатэлях з Лукашэнкам, нейкі дысбаланс у мозгі, не? Так, ёсць дысбаланс, але таксама бачыце вось гэтая сустрэча з Макеем, якая адбылася. Рыжанковым. Макей якраз пакінуў гэты свет, скончыў нейкім чынам сваё жыццё. Мы таксама не ведаем, ёсць шмат розных версіяў, што адбылося якраз на наступны дзень пасля сустрэчы з Антыёзічам. Ці, магчыма, там у ноч перад гэтай сустрэчай, пасля гэтай сустрэчы. То бок тут таксама, я толькі сама крытыкавала канспіралагічныя тэорыі на пачатку нашай размовы, але тут цяжка абысціся без усякай канспіралогіі і не заподозрыць, ці не звязана гэта, ці няма сувязі паміж тым, што Макей, як это лепей сказаць, загінуў, памёр, страціў сваё жыццё, і якраз вось пасля такой сустрэчы з Антыёзічам. Я не ведаю. Вы казалі, што вы не бачылі дзейнасці Антыёзіча, і сапраўды, таму што ён дзейнасць сваю першую чаргу, ягоны прынцып, стыль дыпламатычны, гэта дзейнічаць небачна, не прыцягваючы увагі сродкаў масавай інфармацыі, вось, і санітараў, як захацелася мне дадаць. Гэта значыць, што ён просто спрабаваў сваю дыпламатычную місію грунтаваць на такім, вот як ведаеце, самалёты, калі хочуць там пераляцець, там дроны, пераляцець мяжу, каб іх не запеленгавалі розныя супрацьпаветраная абарона, трэба ляцець нізенька. Вось, і гэтаксама спрабаваў Антыёзіч максімальна летаць нізенька, менш свяціцца, і нават, я памятаю, была у нас праблема з тым, што мы напісалі, нам стала вядома, што са сваіх крыніцаў, не на апостальскай нунцыятуры, што Антыёзіч наведаў у зняволенні Вольгу Залатар. Гэта верніца, маці 5 дзяцей, каталічка, актывістка, якая атрымала 4 гады зняволення, і яе трымалі ў СІЗА на Валадарцы, яна перацярпела катаванні, яе збівалі для того, каб адабраць пароль ад тэлефона. Вось, і ён наведаў Вольгу Залатару, яго атрымалася, гэта вельмі рэдкая з'ява, калі камусьці атрымліваецца ўжо пасля таго, як чалавека захапілі, як сказаць, у палон, так, рэжыму захапіў у палон, ужо цяжка да яго прабіцца, і адвакаты не могуць прабіцца. Вот у Антыёзіча ён, тое, што ён гэта зрабіў, тое, што ён пайшоў туды, тое, што ён да гэтага сур'ёзна паставіўся, перадаў ёй малітоўнік, там ружанец, не ведаю яшчэ штосьці, пагаварыў з ёй, гэта вельмі яго добра характарызавала, і нам падалося, што трэба пра гэта паведаміць абавязкова. Таксама, каб натхніць іншых людзей пра тое, што трэба звяртацца да апостальскага нунцыя,
калі вы ваши сваякі знаходзяцца ў зняволенні, трэба ўсё ж таки прыходзіць ягоныя дыпламатычныя сувязі, нейкія магчымасці яны абмежаваныя, але штосьці ён зрабіць зможа. Ён пастараецца зрабіць, ён сапраўды вот тут я не магу нічога сказаць, ён да лёсаў людзей, палітвязняў ён як бы ставіўся адказна. Канешне, зрабіць яму не заўсёды атрымлівалася нешта, але як бы любы дыпламат ён ўсё ж таки з гэтых гуманітарных прычынаў, з гуманітарнага свайго падыходу, асабліва Ватыкан, які стаіць за жыццё чалавечае, за свабоду, за такія годнасць чалавечую, яны вот, і мы напісалі пра гэта, і у нас узнікла невялічкая такая праблема, што нас папрасілі гэтую інфармацыю зняць, но мы ў выніку не знялі, таму што она разышлася ў СМІ, і это уже было бессэнсоўна, але мы як бы зразумелі, што для апостольскай нунцыятуры магчымасць рабіць нейкія рэчы адбываецца ў ценю такім. Вот. І падсвечванне такіх рэчаў яно можа нашкодзіць, і яны баяцца, што яно нашкодзіць іншым людзям, вось, і увогуле місіі апостольскага нунцыя. І так вось гэтая як бы скажем пазіцыя, такая стратэгія нунцыятуры, она прадугледжвае і неабходнасць сядзець у фатэлях і усміхацца дыктатару, і цалавацца з дыктатарам, піць з ім шампанскім. І можна не пагаджацца, можна казаць, што не, Ватыкан, ён у першую чаргу гэта дзяржава, якая звязана з каталіцкай царквой. Каталіцкая царква, каталіцкі касцёл – гэта інстытуцыя, якая павінна казаць праўду, яна павінна гучна гаварыць такім гучным голасам на ўвесь свет, нават не гаварыць, крычаць павінна праўду, і заўсёды як бы адстойваць праўду, справядлівасць, правы чалавека, інакш яна страчвае свой аўтарытэт як рэлігійная інстытуцыя. Вось всякая гульня са злом, гульня з дыктатарамі, гульня з тэрарыстамі, гэта як бы вось гэтая здрада гэтай маральнай пазіцыі, маральнаму аўтарытэту. Аднак можна сказаць, што ёсць як бы іншыя крытэрыі, што часам можна прамаўчаць для того, каб сказаць пазней, альбо для того, каб выратаваць чыюсьці жыццё, чыюсьці свабоду. І тут ніколі не ведаеш, я думаю, што на сённяшні дзень вельмі цяжка ацэньваць місію антыёзіча у Беларусі, таму што у нас няма доступу да інфармацыі, што ж сапраўды адбывалася па-за межамі вось гэтага публічнага поля. Магчыма, там ішла зусім іншыя дыскусіі, магчыма, і цвёрдасць нунцый праяўляў адпаведную. Вось так многія мы хрысціянская, мы як маніторынгавая група, як група хрысціян, якая клапоціцца пра публічнае сведчанне цэркваў у Беларусі, мы вельмі часта крытыкавалі і Ватыкан, і антыёзіча, і вось гэтую стратэгію пагаджальніцтва такога з уладамі. Сапраўды гэта так было, але на сённяшні дзень я лічу, што для того, каб адэкватна і справядліва ацэньваць увесь гэты перыяд і што атрымалася дасягнуць, што не атрымалася дасягнуць, толькі калі ўжо ў вольнай Беларусі мы атрымаем доступ да больш шырокай інфармацыі, да нейкіх дакументаў, на падставе якіх мы зможам сапраўды меркаваць. Так, мы можам і абавязаны нават часам крытыкаваць вось гэтыя інстытуцыі, якія можа занадта блізка і не заўсёды з нашага погляду, маючы патрэбу, як бы легітымізуюць і рэпрэсіі, і ціск, і проста рэжым сам па сабе. Вось, але з іншага боку трэба бачыць усю карціну для того, каб адэкватна яе ацэньваць.
С аднаго боку згодны, з другого боку вот я згодны там, что 10 пэўныя пытанні павінны быць у цішыні, не публічна і гэтак далей. Але вот якія па выніку ўражанні с аднаго боку, вось наш глядач піша: Ватыкан ніколі не меў праблемаў адносінах з рэжымам. Нагадаю, что Барок пісаў папе про тое, что тварылася з католікамі ва ўкраіне, і адказу не было. З другого боку, я бачыў па заканчэнні вось гэтага прыёма у Лукашэнкі, Ёзіч выйшаў да прапагандыстаў, якія там сабралі, даваў ім каментар, расказаў пра тое, што ён пабачыў у Беларусі. Ён зараз, гэта можа быць прыкладам для ўсяго свету, што ён зараз пра гэта будзе расказваць па ўсім свеце, якая тут моцная вера, колькі там людзей на пілігрымкі ходзіць. І агулам такое ўражанне склалася, вот пасля яго словаў, что да ўсё выдатна с вернікамі, ніхто нікога не забараняе, ніхто ні ў каго там будынкі і памяшканні не адбірае, ніхто нікога за краты не садзіць, і ўсё ўвогуле ўсё прыўкрасна. А на фоне таго вось бакала шампанскага, то есть атрымліваецца такое ўражанне, ну что пакуль хтосьці там думае пра нейкія дэмакратычныя каштоўнасці, Ватыкан узяў і перагарнуў старонку ў адносінах з рэжымам. Так, гэта сапраўды можна разбіраць, і у нас цэлая кніга выйшла такая: Беларусь грукаецца ў дзверы Ватыкана, па-ангельску, там усе звароты палітычных зняволеных, сваякоў палітычных зняволеных, каталікоў, таксама зварот Святланы Ціхановскай да папы рымскага, калі папа рымскі прыняў новую энцыкліку, дзе расказаў, як ён бачыць добрае грамадства, як належным чынам павінна грамадства функцыянаваць, назваў ее фрателлі тутці, усе мы браты і сёстры, вось, і што такое братства і сястрынства, оно павінна быць грунтам грамадства, і што нельга зневажаць чалавечую годнасць, нельга, як бы, царква павінна быць голасам, які супрацьстаіць любым спробам несправядлівасці і беззаконня, гвалта і гэтак далей. І тады вось быў ліст Святланы Ціхановскай, дзе яна задавала папу пытанне: шановны папа, вот вы так все классно описали, вот мы в Беларуси, фактично белорусская идея 20-го года, якая национальная идея, якая народилась, это и была «Усе мы браты и сестры». И эта идея, мы ее спробовали ажыццявіць мирными сродками, праз мирный протест, праз узаемадапамогу, праз солидарность, праз правду, праз справедливость, праз негвалтоўныя методы барацьбы. Ну, папа, у нас гэта не атрымалася. Мы цяпер у зусім іншым стане знаходзімся, мы цяпер пад рэпрэсіямі. Вось за наше добро нам адплацілі злом, за нашу негвалтоўнасць нам адплацілі гвалтам. Раскажыце нам, папа, шаноўны папа рымскі, які напісаў такую выдатную энцыкліку, дык як нам гэта ўсё правесці ў жыццё? Мы зусім згодны, просто пакажыце нам, раскажыце нам, скажыце нам, беларусам, якім чынам мы можам дасягнуць вось гэтага грамадства, пра якое вы нам пішаце. Вось, і тады папа таксама нічога не адказаў на гэты ліст, і мы бачым, што так, ну і мы сабралі цэлую кнігу гэтага, і мой артыкул там быў пра пераслед касцёла, і ў Ватыкан мы гэтую кнігу дасылалі і рознымі спосабамі, і папу перадавалі, і папа ўжо, калі быў нейкі трэці ці чацвёрты кардынал, гэтую кнігу спрабаваў уцюхаць, он говорит: да я ведаю, эту кнігу ўжо ёсць у некалькіх асобніках, ну, мяне ўжо гэтыя беларусы, я ўжо ведаю нават хто гэта, таму што штосьці яны ўсё спрабуюць ад мяне нечага атрымаць, дабіцца. Вось, але так, я крытычна стаўлюся да таго, што мы пакінутыя без увагі Ватыкана, і сам ксёндз Барок, якога тут працытавалі, ён казаў пра тое, што папа не бачыць Беларусі, і Пётр Рудкоўскі, вядомы такі каталіцкі філосаф, інтэлектуал, ён кажа пра тое, што мы как бы мы маленькая краіна, якая знаходзіцца па-за ўвагай папы, і
мы не ў прыярытэтах у цяперашні момант знаходзімся, і гэта з аднаго боку гэта сапраўды так, асабліва з пачатку вайны, агрэсіі, расійскай агрэсіі супраць Украіны. Беларуская драма, беларуская трагедыя, яна для многіх не выглядае больш такой трагедыяй. Ну, ўсё у вас, в прынцыпе, нармальна. У параўнанні з вашымі суседзямі у вас усё нават добра. Вы тут знаходзіцеся такім, все роўна нейкая выспачка стабільнасці захоўваецца. Так, ёсць рэпрэсіі, так, каталікоў садзяць, ну, калі гэта параўнаць з бомбамі, якія ляцяць з ракетамі, з поўным дэградацыяй грамадства, то Беларусі все яшчэ не так дрэнна, да, з аднаго боку. Вось, і сапраўды, нават калі мы кажам пра касцёл, беларускі касцёл, нягледзячы на ўвесь ціск, нягледзячы на ўсё, ён працягвае жыць. Вот гэтыя пілігрымкі, гэта сведчанне жыцця, таму што людзі ўсё роўна збіраюцца, яны ідуць разам, гэта масавыя мерапрыемствы, так яны ўсё роўна адбываюцца, людзі грунтуюць сваю супольнасць на нейкіх рэлігійных каштоўнасцях, на сваёй веры, і таксама часта не бачна, мы не бачым таго, што адбываецца ўнутры супольнасцяў. Мы, асабліва тыя, хто знаходзіцца за мяжой, мы не можам вось прыйсці на тыя месцы, дзе ёсць гэтае жыццё, і пабачыць яго на свае вочы, а ў публічную прастору мы таксама гэта не пераносім, таму што гэта нагода для спецслужбаў, там, не ведаю, для вось гэтых людзей са шчытамі і маскамі, губазікаўцаў, да, прыйсці, гэта ўсё разагнаць і знішчыць. Многае цяпер у Беларусі існуе ў падполлі, вось, і сапраўды жыццё ёсць. І таму я думаю, што нунцый ведае, што гэтае жыццё адбываецца, што яно ўсё ж такі гэтыя сокі жыцця з беларускага грамадства, з беларускага касцёла не выйшлі. Вось, і таму я думаю, што ён верыць у тое, што ў Беларусі у хуткім часе ці, можа, праз нейкі працяглы час адбудуцца змены ўсё ж такі, вось, але цяпер трэба патрываць, трэба ў першую чаргу як бы летаць нізенька, каб цябе не бачылі, для таго, каб застацца па-за гэтымі радарамі, якія хочуць знайсці гэта ўсё жывое і знішчыць гэтае жывое. Слухай, Наталя, а табе не падаецца, ну, што яны не разглядаюць такую верагоднасць, што еще іх няма ў галаве такое стратэгічнага бачання, што ў прынцыпе-то ўсю паству паступова потихонечку можа падгрэсці пад сябе праваслаўная царква, якая зараз на кані, якая бласканая там у дзяржавай, Лукашэнкай і гэтак далей, Веніямін там ходзе амапаўцам дубінкі асвяшчае і гэтак далей. І паступова здарыцца тое, што как бы, ну, здаралася ўжо, калі на смену адной канфесіі прыходзіць іншая. Я так не думаю, тому что так, у православной церкви таксама ёсць не толькі Веніямін, які асвячае дубінкі, але таксама ёсць жыццё сапраўднае, жывое, такое беларускае, калі людзі з салідарнасці, ўзаемнай падтрымкі і свабоды шукаюць у гэтым жыцці. Але мы бачым, што мне многія святары пішуць, у мяне як бы шырокае кола кантактаў у Беларусі, і многія святары пішуць альбо расказваюць, што вельмі упала наведвальнасць цэркваў. Людзі не хочуць хадзіць у цэрквы. Людзі пазбягаюць хадзіць у цэрквы. Гэта пачалося яшчэ ў час ковіду, але пасля 2020 года, асабліва 2022 года, гэта становіцца вялікай праблемай. Мы можам нават па відэо паглядзець. Вот я памятаю Петропавловскі сабор, куды я хадзіла, і я памятаю, як там на святу, нядзелю ты там стаяць не мог, прайсці не мог свечку перадаць, альбо, ну, таму што людзі так шчыльна адзін да аднаго стаялі, што просто быў набіты храм. Цяпер нават калі мітрапаліт які-небудзь служыць, престольнае свята, там вольныя месцы, там прагалы такія просто знаходзяцца. Сапраўды людзей у цэрквах стала нашмат менш. Вось, у праваслаўнай царкве. Я думаю, што гэта таксама рэакцыя. Людзі галасуюць нагамі. Вот
Некалі у вас спадарня Турарбекова выступала так, что беларусы яны не гавораць, не, это на вток, сори, это вток, яна рассказывала, что беларусы голосуют ногами. Яна просто у вас частая гостья, тому ассоциируется мне в першую чергу з Еврорады. Ну яна і у нас это казала, яна просто асноўныя тэзы агучаныя на Еврорадыё там прагаварыла больш так канцэнтравана у той праграме. Так, вось, і што людзі, беларусы галасуюць нагамі, і мы гэта можам бачыць. Беларусы галасуюць нагамі, гэта значыць, беларусы выязджаюць з краіны. І такім чынам яны галасуюць. Беларусы перастаюць хадзіць вось на нейкія там масавыя мерапрыемствы, у нейкія месцы, у цэрквы, у супольнасці. Магчыма, яны робяць гэта не публічна, не так, каб вот нунцыю падабаецца, напэўна. Нунцыі, магчыма, у душы чымсьці беларус. Вось, і таму што, ну, сапраўды гэта адпавядае беларускай такой манеры таго, як выражаць свой пратэст. Таксама ваш часты госць, спадар Коршунаў, ён казаў пра тое, што маўчанне гэта не ёсць знак згоды, так? Як часта гаворыцца, у беларусаў гэта не так. У беларусаў часта маўчанне гэта знак пратэсту. Таму мы знаходзімся вось у той кропцы, дзе ну, вельмі цяжка чакаць ад вось нашага грамадства нейкіх такіх публічных стейтментаў, нейкіх заяваў, але пры гэтым гэтыя заявы адбываюцца на штодзённым узроўні кожны дзень, у кожным месцы чалавек галасуе нагамі. Так, ну что ж, у нас не так шмат часу, таму давайте яшчэ на заканчэнне закранем одну цікавую тэму, таксама звязаную з праваслаўнай царквой, але ва ўкраіне. Я ведаю, што вы апошнім часам шмат давалі каментароў з гэтай нагоды розным СМІ, але мяне вот я яшчэ раз просто раю усім зайсці, подпісацца на телеграм-канал Натальи Василевич, называется Наталья з двумя Л. Так і пішецца, ось у 3 словы, ці як правильно сказать, 2 словы і там яшчэ там пару літар. І вот наткнуўся на один допіс, ну у стылі вот як пра Нунцыя, Кітай і вызваленых палітвязняў. Лёс УПЦ будзе залежаць ад таго, якую пазіцыю зойме Александр Усік. И я думаю, вот, блин же ж, конспирология высшейшего левелу просто. Кто не ведае, Александр Усік это вядомы боксер, цяжелавагавік украінскі, які вось зараз сабраў, здаецца, у сябе ўсе 3 гэтыя поясы чэмпіёнскія. І вось прычым тут Усік і які ўсё ж такі лёс украінскай праваслаўнай царквы. Так, ну чаму Усік? Таму што яго цікавая эвалюцыя яго самога, ягонага публічнага вобразу. Калісьці Усіка усе патрыятычныя украінскія СМІ ну як бы паносілі просто жахліва, што русский мир в галаве у него, што он на самой справе ніякі не украінец, а расеец, і вот што он прасоўвае наратывы расійскай прапаганды і гэтак далей. То бок ён быў заўсёды такім аб'ектам нападак з боку патрыятычнай грамадскасці украінскай. Цяпер у час вайны, калі Усік прынёс Украіне ну вялікую вядомасць, ну Украіна гэта нават цяпер на сустрэчы прэзідэнта Зеленскага на дзень незалежнасці з украінскімі спартоўцамі Усік іграў першую скрыпку такую, ён перадаў свой пояс Зеленскаму. Вось ён сапраўды асоба, якую в Украіне ведаюць, не толькі в Украіне, ва ўсім свеце, і дзякуючы яму як бы паважаюць. Хаця я, напрыклад, супраць гвалту, супраць боксу, і ввогуле гэта не маё. Я не люблю вось гэтых спорт, які звязаны з гвалтам, і мне страшна, калі камусьці б'юць па галаве і там штосьці вылятае з які-небудзь там штучкі вылетаюць з роту. Ну, карацей, мяне гэта просто, я ніколі не гляджу, это не маё. Але ну трэба прызнаць, што вобраз Усіка вельмі моцна пацярпеў змены. Ён раней для патрыятычных сродкаў масавай інфармацыі медыа ён быў такім дрэнным хлопчыкам, які просто ну пра яго пісалі зусім розныя гадасці. Ну і плюс ён еще вельмі праваслаўны чалавек, вельмі веруючы. Я ведаю, ну асабіста ведаю святара, напрыклад, да якога ён хадзіў на споведь, і святар, конечно, не раскрываю
раскрываючы ніякіх дэталяў, ён мне просто казаў, што гэта вельмі добры хлопец, вельмі веруючы, для яго вера гэта вельмі важна, ён сапраўды адданы Хрысту, ён сапраўды адданы праваслаўнай царкве, ім для хрысціянству, для яго гэта просто стрыжань ягонага жыцця. І раптам цяпер у яго зусім новы медыавобраз, ён ужо такі герой усёй Украіны, ён усюды на першых месцах. Пры гэтым ён захаваў прыналежнасць да украінскай праваслаўнай царквы, і для яго ягоны вось гэта як ягоны вобраз трансфармаваўся з-за ягоных дзеянняў, за ягоных выказванняў, за ягонай сапраўды унутранай, магчыма, нейкай змены, так можа трансфармавацца і вобраз украінскай праваслаўнай царквы ў грамадстве. І калі украінская праваслаўная царква, якая раней была часткай маскоўскага патрыархату, цяпер сцвярджае, што яна перапыніла свае сувязі з маскоўскім патрыархатам, магчыма, гэтая царква яна зможа нейкім чынам засведчыць украінскаму грамадству, украінскай эліце пра тое, што яна не з'яўляецца тым, кім падазраюць, што яна з'яўляецца, не з'яўляецца здрадніцай сваёй радзімы, яна не з'яўляецца нейкай прарасейскай структурай, што яна можа быць патрыятычнай, яна можа дапамагаць грамадству, дапамагаць і перамозе у вайне. І таму я звярнула увагу менавіта на Усіка. І таксама там была невялікая такая цікавая рэч, што Усік, ён сапраўды блізкі да кіраўніцтва украінскай праваслаўнай царквы, і магчыма, Усік мог бы стаць вось тым самым медыятарам паміж епіскапамі украінскай праваслаўнай царквы, якія ўсё ніяк не могуць вырашыць свой лёс, і украінскім прэзідэнтам, украінскай адміністрацыі прэзідэнта, не ведаю, нейкімі органамі ўлады, для того, каб все ж таки знайсці гэтай кропкі сутыкнення і пайсці на дыялог, і зразумець, якім чынам можна выйсці вось з той сітуацыі, якая склалася цяпер з рэлігіяй ва Ўкраіне, з найменшымі стратамі для ўсіх удзельнікаў. І гэты дыялог зараз вельмі неабходны, і я думаю, што я спадзяюся, што это, конечно, жарт, але я думаю, што вось у гэтым жарце можна пабачыць, што ёсць розныя нетыповыя хады, і для Беларусі таксама гэта важна. Я заўсёды чакаю нейкага крэатыву ад сябе, ад нашага дэмакратычнага руху пра тое, як усё ж таки мы зможам перайсці да дэмакратыі ў Беларусі, нягледзячы на тое, што яна цяпер, як падаецца, далей, чым была калісьці. Вось. Наталья, дарэчы, вельмі важны момант. Я думаю, что мы, можа быть, у будучым мы будем, па-першае, сустракацца часцей, па-другое, абмяркуем, але вот коротко, табе не падаецца, что нам давядзецца сутыкнуцца некалі з тым, з чым давялося сутыкнуцца украінскаму грамадству, украінскай уладзе і праваахоўным органам і спецслужбам? Колькі сярод гэтага святароў маскоўскага патрыархата аказалася гэтых рускамірцаў, агентуры, калабарантаў, калі не казаць пра канкрэтных, можа быць, нейкіх нават, я не ведаю, дыверсантаў. Нам давядзецца хутчэй за ўсё прайсці праз усё гэта таксама, бо маем таксама маскоўскі патрыархат. Да, тут я хотела бы дадаць, што мы бачым, калі мы паглядзім на колькасць справаў, якія былі заведзены супраць, і якія былі заведзеныя на падставах таго, што гэтыя людзі сапраўды здзяйснялі нейкія злачынствы, у параўнанні з агульнай колькасцю вернікаў і святароў, гэта не больш, чым супрацоўнікі там розных іншых дзяржаўных органаў ва Ўкраіне у адсотках. То бок адсотак гэтых святароў ён не такі вялікі, як падаецца, хаця гэтыя справы вельмі гучна усюды мы чуем пра іх, мы бачым. І тут я заўсёды кажу, што у нас сітуацыя ў Беларусі пакуль лепшая, таму што нашы сродкі масавай інфармацыі, я хочу падзякаваць нашым сродкам масавай інфармацыі, ўсё ж такі трымаюць вельмі высокі ўзровень такой журналісцкай этыкі.
так, бываюць там нейкія праблемы і ў нашых сродкаў масавай інфармацыі, але ўсё ж таки ў дэмакратычным руху, дэмакратычныя незалежныя сродкі масавай інфармацыі, яны, у іх ёсць высокі стандарт. У нас высокі ўзровень даверу людзей да сродкаў масавай інфармацыі, нават па пытаннях вышэй, чым да Лукашэнка і да Ціхановскай быў гэты давер. І сродкі масавай інфармацыі тут выконваюць вельмі важную функцыю. Яны не павінны браць адзінкавыя выпадкі там нечага дрэннага і з іх раздзьмуваць вялікую справу, пры гэтым не заўважаць выпадкі чагосьці добрага. Так? Заўсёды павінны быць збалансаваны падыход, слова трэба даваць розным людзям, не трэба давяраць таксама бездумна спецслужбам, таму што спецслужбы любой краіны, яны заўсёды скіраваныя на тое, каб пашырыць свае паўнамоцтвы, вось, і гэтак далей. То бок, сродкі масавай інфармацыі, іх пазіцыя, іх адказнасць перад грамадствам за аб'ектыўнасць, за незалежнасць інфармацыі, нават калі нам нехта не падабаецца, мы не будзем выкарыстоўваць сябе вот як медыа, мы не будзем просто, вот гэты чалавек нам не падабаецца, мы будзем яго усякім чынам паказваць з горшага боку, і хаця некаторыя палітыкі кшталту Валерыя Цапкала, так, яны казалі, што штосьці чамусьці не пішуць нічога добрага пра нас, а пра Ціхановскую не пішуць нічога дрэннага. Хаця, на самой справе гэта неправда. Мы бачым, што беларускія сродкі масавай інфармацыі незалежна імкнуцца да аб'ектыўнасці, і вось гэта аб'ектыўнасць, калі няма вось прапаганды, калі сродкі масавай інфармацыі у першую чаргу спрабуюць інфармаваць грамадства, даць ім экспертныя нейкія меркаванні, даць ім абгрунтаваную важную інфармацыю, яны выконваюць вельмі важную функцыю па стабілізацыі грамадства, па збяганні палярызацыі, радыкалізацыі, вось гэтых негатыўных хайпа, да? Без хайпа, без клікбейта. На жаль, украінскія сродкі масавай інфармацыі вельмі моцна грашаць гэтым, яны таксама часта звязаны з пэўнымі палітыкамі, алігархамі. Там паступае заказ на там мачыць вот гэтага ці гэтых, і яны пачынаюць гэты заказ выконваць. На жаль, трэба прызнаць, што гэта так, і таму я хочу падзякаваць беларускім сродкам масавай інфармацыі, на гэтым скончу, што на сённяшні момант мы чуем галасы розных экспертаў з рознымі думкамі, і вось няма такога пакуль праплачанасці асаблівай не назіраецца вось у тым, што яны робяць. Таму калі мы прыйдзем да неабходнасці там некага дыялогу і там люстрацыі, не ведаю, нейкіх такіх, ўсё будзе празрыста, ўсё будзе законна, ўсё будзе на добрым на ўзроўні інфармацыі, ўсё таксама будзе добра. Калі я так думаю, что просто не паспеў Франак усіх купіць яшчэ, як сказаў бы адзін узгаданы табой палітык, таму такое адбываецца. Наталья, на завяршэнне коротко, просто ледзь не пропусціў гэтую тэму. Лукашенко, звяртаючыся да вось Ёзіча, сказаў такое, что маўляў, нам тут трэба перапісаць дамову пра мір у Еўропе і гэтак далей, что вот гэта нейкі пасыл праз нунцыя да папы, гэта намёк на тое, что калі там можа быть, Ватыкан будзе спрычыняцца да нейкіх мірных перамоваў вось у нашым гэтым рэгіёне, не забудьце пра Лукашэначку і далучыце яго, ці вот што гэта, ці звярнула ты увагу на гэтую яго фразу, ці мае яна нейкі сэнс? Так, з Лукашэнкам цяжка тое, што ён бывае баўбочыць усё, што яму вось прыходзіць у галаву сёння, і у залежнасці нейкай канкрэтнай палітычнай сітуацыі і гэтак далей. Я думаю, што, канешне, такія, калі Лукашенко хоча папрасіць пра штосьці Ватыкан, канкрэтная, так, палітычная, гэтыя дамовы адбываюцца не публічна, яны не трапляюць у публічнае поле, і наўрад ці ён папу месседж нейкі будзе перадаваць вот такім чынам завулявана і гэтак далей. Все ж таки, я думаю, што ён будзе больш канкрэтны і гэтак вось, таму з іншага боку гэта бачна, што Лукашенко падгарае у сувязі з вайной, так, ён спрабуе вось гэты месседж, што нам
нам патрэбны мир, спасите, помогите. Я не ведаю, как мы апынуліся вот тут, там, где мы апынуліся, хаця ўся палітыка Лукашэнкі, она і вяла нас до того тупика, у якім зараз знаходзіцца рэжым. Мы бачым, что война развивается, ну, протягивается, ну, не то что эскалация, но некое поширение войны уже на территории Российской Федерации и так далее, и что, магчыма, там будет некая новая мобилизация обвешчана, ці режим Путина будет максимально спрабаваць уцягнуть режим Лукашенко у войну и усіх беларусаў разом з ім. Я думаю, что Лукашенко гэта разумее, ён разумее, что ягоная ситуация нестабильная, ему няма на кого абапірацца, ён не можа ніякай пазіцыі займаць, і ён уже лямантуе, просіць увесь свет: мама, я не хочу идти сегодня в школу, потому что меня там все обижают. Ну, ты же директор школы, говорит мама. Лукашенко, так, вот. Ну, его, сапраўды, его все вот в этой школе обижают, оппозиция обижает, Путин обижает, украинцы крыўдзяцца, Китай таксама что-то не хочет дапамагаць, Европа не хочет дапамагаць, и вот як я такі хороший, я ж всем хотел добра и был таким хорошим, почему меня все ненавидят, и чему никто не верит ни в одному моего слову. Так, напэўна, досвед это называется. Тому, як бы, Лукашенко спрабуе, заўсёды ж ведаеце, Лукашенко это человек, які спрабуе выпутаться з любой крызіснай сітуацыі любымі спосабамі. Вот это, як многие кажуць, такое палітычная жывёла, у якой на ўзроўні інтуіцыі просто вось гэты скіл як бы сябе выратаваць, свой рэжым выратаваць, ён просто развіты, ну, на такім жывёльным, я б сказала, інстынктыўным узроўні. Таму вот гэта так закід на тое, што спасіце мяне хоць Ватикан, хоць хто. Вот голас у неба. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца, але спадзяюся, што ненадоўга будуць тэмы і нагоды, каб з Натальяй Васілевіч сустрэцца яшчэ, а можа замуцім якую-нибудь сумесную праграму, там калі не штотыднёвую, то раз на 2 тыдні якіх, пагаворым, паабмяркуем, пабачым. Тым не менш, вялікі дзякуй, Наталья Васілевіч. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Хотя я заўсёды кажу просто «живе», потому что «живе вечно» — это новомодная штучка. Хорошо, будем такими, без новомодных этих штучек.